Reit, wel, bore da gyfeillion, dwi'n hynod o falch i fod yma ac i siarad ar rhan Cymru. Dyma'r tro cyntaf i fod yn Minsk ac yn Belarus. It's not a Belarusian dialect, you understand that? It's my home language, Welsh. One of the oldest languages of Europe, spoken long before the Romans invaded the United Kingdom, or Brexit land, as we now call it. I'm delighted to be here. I want to thank my hosts, in particular this man who persuaded me to come, the British Embassy, of course, and the National Academy of Science, and most importantly, Blep, without whose interpreting for me and translating, I wouldn't have understood much that was going on. So he is a good example of multilingualism in action. One of the things I want to try and do is to start with a very broad perspective and then narrow down to one case, the only case in Britain of official bilingualism, and then expand outwards to some general issues. And because I know a little bit about your situation, there's a subtext. I'm not a politician, I'm an academic, but for 20 years I was the government language strategist, devising plans, innovation, radical ideas to promote minority languages in Britain. So I understand that although we are talking about scientific issues, deep down it's about power, it's about politics, it's about decision making, and it's about your trajectory for the future. Where do you want to be in your grandchildren's lifetime? What sort of society do you want? And if you want a certain type of society, you start building now. You have to build up capacity, not just pass laws. So much of my commentary will be about my own country, but there are messages for you from what I understand of your situation. So let me say some things about the United Kingdom. Although it is not officially a multilingual state, millions upon millions of people in Britain are multilingual. They may have English as their working language, but their home language may be French or Spanish or Russian or Arabic or Gujarati or Chinese or Hindi or Bahasa Malay. Britain is a hugely multilingual, multicultural country. But the dominant world language, English, is not an official language in Britain. It doesn't need to be, because functionally it is dominant. Official languages like French in Canada or Welsh in the United Kingdom need their official status to protect them. If they weren't in danger of disappearing or of declining, they wouldn't need protection. So one of the common themes I want to talk about today is the promotion, the protection, and the regulation of language, and using Britain and then Wales as my examples. In Europe, we have something like a nominal, very diverse, very complex language situation. But compared to West Africa, or Southeast Asia, or even Papua New Guinea, the diversity of languages in Europe is relatively simple. Latinate, Slavic, Celtic, and Finno-Ugric are the main languages in original typology of Europe. So in relative terms, a fairly homogeneous system. I know English is not the same as Russian, but compared to West African languages or to languages of Indonesia, there's more similarity in the structure, grammar, and intuition in the use of language between Russian and English than there are between many, many identifiable languages in Southeast Asia or in parts of Africa. Within these language structures, there are at least 195 recognized minority language groups in Europe. These aren't necessarily recognized by their own governments, but they're recognized in international agencies. And at the end of my summary in Belarusian, I've given you some agencies and some websites that you can look at if you want to read more about the voluntary and the regional government attempts to promote minority languages. In terms of function and demographic power, English is the world's number one language, Chinese is second. But in terms of Europe, this is the hierarchy we have. A functional language, lingua franca, is lingua Anglia today. Most of the international relations done in Western Europe, certainly, is done primarily through English. Then below that we have the major state languages of Europe, French, Spanish, German, Russian, Italian, etc. And then smaller state languages, those that are spoken by less than 20 million people, such as Dutch, Danish, Greek. Even Danish or Norwegian is in slight danger of losing its hegemony, because things like universities, scientific production, international relations, business, commerce, security, and information space is increasingly in languages other than Danish or Norwegian or Swedish. Jag kan inte tala svenska. But even Swedish is beginning to lose its power because not all domains are used for all functions. English, and to a less extent French and German, are increasingly invading these nominal sovereign languages. Then below these state languages, we have the smaller minority languages, the regional, national languages, Basque, Frisian, Catalan, Welsh. They're not all small. There are 10.11 million Catalan speakers in Catalonia, in Valencia, and in parts of Andorra. So more people speak Catalan than speak Swedish. And yet it's considered to be a minority language. Better to call it a minoritized language because it doesn't have the power of the state behind it. Although, as you're aware, many in Catalonia today want to try and separate from the Spanish state for all sorts of reasons, economic, linguistic, political, historical. And then underlying all this throughout Europe, we have immigrant minority languages, those that either come as a result of imperialism, German, British, Italian, French imperialism, like Arabic, or those which are, because of migration and economic employment, allowing citizens from one state to migrate for economic reasons to another. Turkish would be an example, the Gastarbeiters in Germany. We have Somali, Kurdish, Afghan, Ethiopian, Nigerian, Chinese, all sorts of migrant languages represented in Europe, mainly in the larger multilingual cities, Frankfurt, London, Madrid, Paris, etc. So there's already a hierarchy. And so in Britain, bilingualism is a very common feature, particularly for those involved in the public sector. So if you're a doctor or a nurse in a major hospital in London, you're likely to come across 190 different languages of patients who present themselves to the hospital. And for those who don't understand English, then there are cultural interpreters employed by the National Health Service to translate. So many people in Britain earn their living through translation, through interpreting, through being go-betweens between a minority speaker and the majority host society. So bilingualism and multilingualism is a very common feature of the UK, from the National Health Service to the media to sport to entertainment. But official recognized bilingualism is quite a different phenomenon. As I understand it from your new law, you want to strengthen the official underpinning of Belarusian in law and in practice. So I'm going to concentrate on official bilingualism. There have been degrees of official bilingualism in Britain. After the Norman conquest in 1066, for some 300 years, Norman French was the official language of the government of England. And it's still used today in a symbolic sense in the two houses of Parliament in the United Kingdom, when they pass acts or when they have royal assent. It is Norman French which introduces the bills when they become laws. Welsh is recognised in law as having official status. It's the only part of Britain where there is an official language. As I hinted, English doesn't need to be official. It's dominant everywhere. But Welsh is the only part of the United Kingdom which has official status. And in Wales, Welsh is official, English is dominant. It's not official. There's no equality of officialdom in Wales. Welsh is the official language. In Scotland, the Gaelic Language Act of 2005 gives formal recognition to Scottish Gaelic. Only some 50,000 people out of 6 million people in Scotland speak Gaelic. It's related to Irish. It came to Britain with the saints from Ireland in the 6th century, and it's dominant in the north and the west of Scotland. As you may have heard on the news, this Saturday, the Northern Ireland government met for the first time in 3 years, and one of the first things the Sinn Féin, the Nationalist Party of Northern Ireland, did was to make pronouncements in Irish in the Parliament. The first time that Irish had been used. And one of the stumbling blocks, which meant that there was a abrogation or stopping of the Parliament 3 years ago, was the lack of recognition of the Irish language in the school system, in the public service, and in sport and entertainment by the majority Protestant party, the DUP. That was the cause of suspending Stormont. And now that Stormont has been re-established, it's very much hoped that a form of co-equality of Irish and the English language that's used in Northern Ireland, called Ulster Scots, will be given some degree of parity. It may not be as strong as advocates want, but symbolically it's an important step forward towards recognition and co-equality. So of all the other parts of Britain, which are Celtic in origin, Irish, Scottish, Welsh, Cornish, and in France, Breton, which is Celtic language, in those parts of Britain, there is a natural bilingualism at work. It varies from Cornish, which is low level, to Welsh, which is about 650,000 people out of 3.2 million. So about 25% of the population are naturally bilingual. This is Wales. 6% of the population of Britain live in Wales. And its history is one of conquest and control from the Norman period onwards. So what tourists think are attractive, castles, are symbols of oppression for Welsh nationalists or for Welsh patriots, because it represents the enemy historically. By today, we don't think in such terms. But for centuries and centuries, Wales struggled to survive. So the very fact that I can speak Welsh is one of the miracles of modern Europe. Because by all accounts, I live 2.5 hours away from London. You wouldn't expect the Welsh language to survive after 9 centuries of English domination. It should have extinguished itself like many other languages in Western Europe. Anglicization is the process, like Russification, of a dominant language overpowering a second language. And in 1284, Wales was incorporated by conquest into England and annexed and written out of history, effectively. And then in 1485, a Welsh Tudor household, Henry VII, became the King of England and brought with him the Welsh elite to London, and to Windsor, and to Canterbury. And in 1536 and 1542, formally incorporated Wales into England as an act of union. It was meant to benefit the aristocracy, to give them power in the local region of Wales, to give them laws, to give them counties, to give them a stable political structure. But one of the consequences of incorporation was a denial of the use of the Welsh language. So from 1536 until 1967, Welsh was an illegal language in Wales. Unofficial, not to be used in public space. The only space in which the language was allowed to be used was Christianity. Because in 1588 and in 1620, Queen Elizabeth ordered the translation of the whole of the Bible into Welsh and instructed the local priests, who were Protestant, of course, fearful of Catholic incursion from Ireland and Spain and France, instructed the local people to be taught to read the Bible so as to secure Protestantism in the new English state. So from a very early stage, from the 17th century onwards, the Welsh peasantry was literate in scripture and in hymns and in catechisms, which reinforced the language because the elegance of the translation of the Bible gave a standardized form to Welsh from 1620 onwards. And that Welsh, although it's been modernized, is readily understandable today. So in many ways, the Tudors denied the Welsh language and then 60 years later saved the Welsh language by translating the Bible and through the church system introduced literacy, which of course led to literature, culture, political discourse, and historical recovery of the language. Then in the 19th century, as you know, the whole of the United Kingdom was industrialized, railways, coal, iron, steel, tin plate works, shipping, the growth of the British Empire. And next to the north of England and central Scotland, industrial South Wales saw the largest net migration of any European country from 1850 to 1914. 1.5 million people moved into South Wales from the rest of Britain, from France, from Germany, from Italy, to develop these big industries. And industrialization also saved the Welsh language. Because unlike the Scots and the Irish, who moved to North America, or to Australia, or to Argentina, the Welsh relocated within their own country because there was economic advantage from railway development, from port development, from coal development. And the industrial process in Wales gave the Welsh language a new economic rationale. Up until 1900, the majority of the people spoke only Welsh, and the middle class spoke English. Then the last significant development is in 1965, the Welsh Office, like the Scottish Office, was given governmental responsibility for certain functions in Wales, and the Secretary of State for Wales, and for Scotland and for Northern Ireland was created to sit in the UK Cabinet. And so there was a recognition at last that Wales was a separate territorial entity. Sadly, the 20th century was a century of decline for the Welsh language. The first census was taken in 1871, and you can see as we go through the graph that by 2001, from over 1 million speakers at the beginning of the 100 years, down to about 620,000 out of 3.1 million. The current figure is about 652,000 Welsh speakers out of 3.4 million. So roughly 23% claim to be able to speak Welsh. In terms of legislation, there's been a gradual support for the protection of Welsh by UK parliamentary legislation. In 1942, during the middle of the Second World War, a Welsh Courts Act was passed which allowed witnesses to present their evidence only in Welsh. Of course, that meant that law clerks, judges, and the whole legal profession had to understand what was going on when individuals presented themselves and spoke in Welsh courts. In 1967, a symbolic Welsh Language Act was passed by the UK government to give status, not official recognition, but status to the Welsh language. And what that had done was catching up with what local government, schools, television, universities were already doing, functioning to a large extent bilingually. Then in 1988, the Education Reform Act presented a national curriculum in England and the same sort of national curriculum in Wales, but for the first time ever in its history, the Welsh language was part of the core curriculum. English, Welsh, history, mathematics, and the science subject were the 5 out of the 11 core subjects taught between the ages of 5 and 17, 18. That meant that 40% of the population of Wales which hadn't been introduced to Welsh before 1988, so from 18 1982 to 1988, over 40% of the population of our country had never taught Welsh. They were either church schools or schools on the border with England or private schools. This is a huge change because for the first time ever, everybody in Wales from the age of 4 to 16 is taught Welsh. It may be basic Welsh for many people as a second language or a third language, but at least they're introduced to it. That has two significant psychological variants. The first is it takes away the stigma of being a minority language. Because if it's now everybody's language in the country, to a larger or greater extent, at least you understand what's going on radio or television or adverts. You can read. And secondly, increasingly, of course, it takes away the notion that Wales is a one-language country, English. If all the children learn Welsh, then they're all bilingual to a certain extent. And the task of the government and others is to translate this basic skill into a lived reality, into usage, so that the language grows and the people become more competent. Then in 1993, a more thoroughgoing Welsh Language Act was passed. I'll talk more about that in a minute. And then in 1998, a Government of Wales Act was passed, which created a parliament in Wales for the first time since 1282. The same sort of act restored the Scottish Parliament to Edinburgh and gave a National Assembly to Northern Ireland. Then in 2006, the Government of Wales Act changed the Parliament from being a secondary legislative parliament, which was allowed to pass secondary laws from London, into a primary legislative parliament, which meant it could provide different laws from England. And one of the first things this new parliament did was to strengthen the Welsh language. In a British context, the Welsh language is marginal. It means nothing to the UK Parliament. It's an interest, but it's not significant. In a Welsh Parliament, it's one of the most important features of society. And whether you're Welsh-speaking or not, it's now considered to be not a minority specialist interest, but a public good, like sanitation, or health, or roads, or taxes, or aircraft manufacturing. It's something that everybody can buy into because it's part of our society. That is a huge political and psychological change, because it's now no longer seen as them and us, but us together, we together. It's everybody's language if they buy into it. Now, a generation ago, we would have been talking about bilingualism only in Britain. But throughout Europe, as you know, we now talk about multilingual education. And last week, the Welsh Government sought to introduce, for the first time ever, Chinese into selected schools in Wales. It's going to be a hard task, because most Welsh children don't speak Spanish or Italian or German or Russian, let alone Han Chinese. But for international global trade, the Welsh Government wants a certain number of children in Wales at the age of 11 to learn Mandarin Chinese, so they can become ambassadors, diplomats, politicians, and more importantly perhaps, commercial entrepreneurs to deal with the huge, mega strategic development of China as the global power of the next half of our century. And so these changes from bilingual to multilingual are due to four trends. The development of modern languages in education in Britain, the hegemonic growth of English and other languages of wider circulation, the emergence of minority languages pushing at diversity and integrity and complexity, and the decline of classical languages in formal education, such as Greek and Latin. When I was a schoolboy, we had to learn Latin, and when my father was a schoolboy, he had to learn Latin and Greek. Now, hardly any child in Britain learns Greek, unless they go to a very important public school, private public school, that is. So the benefits of bilingual or multilingual education are relatively obvious. The first speaker today talked about that, so I won't repeat that, but you can see, basically, the more languages you have at your disposal, the more power you have as an individual. Not power to overlord it over others, but to choose for yourself your own personal and family choices. So it's fairly obvious that learning languages, not to be a linguist now, but learning languages so as to use them, strengthens you as an individual, and by definition strengthens you as a country. In Wales, the language struggle went through a common feature typical of most West European countries. Idealism, romantic poets and others had a view of where the language should go. Then protests in the 60s and 70s of students demanding language rights. Then legitimacy in the 80s, where public administration, television was important. Then institutionalism in the 1990s, where national government, the media, sport took up the role of Welsh. And today it's now nearly normalized as a bilingual feature of society. Typically, most promotion efforts come from below, from parents, from students, from civil society, protesting against the lack of recognition. And increasingly, the three pillars of reproduction, home, community, and education, are now changing places. In the early part of the revival, it was the home that produced the language. By today, it's mass education which produces the language. It has its own implications. For many people, it's producing a second language, not a first language, because their own parents don't speak Welsh. And so it's very much an act of faith, gifting your child to the school. In the 1950s, there were early educational experiments, mainly in English areas, not in Welsh-speaking areas. In the 1960s, there were secondary schools established. Today, there are strong forms of bilingual education and curriculum development in universities, teacher training. There's also, as you might expect, resistance to bilingualism from the dominant unilingual 80% of the majority who don't speak Welsh and think it's special pleading or a minority nationalist program. But the majority are important. It's from the majority that new children come. It's from the majority that voters and taxpayers come. It's from the majority that new speakers of Welsh will come as adults. So understanding the majority's perspective is vital for language planners. The growth in the education system from 1 to 448 schools, and secondary schools from 1 to 53. I went to the first school. I was the first child of 23 children to be educated entirely through Welsh in history. You can see that the numbers have doubled in about one generation. These are the figures. They don't mean much because you don't know how many schools there are in Britain as a whole. But basically, about 40% of children in Wales now attend bilingual schools. But it's inconsistent. There's a lack of continuity, a lack of planning. Higher education is partial. There are opportunities to law, chemistry, engineering in Welsh, but very few take it up. There are doubts about the linguistic competence of second language speakers. Are they really speakers of Welsh, or are they speakers of English using Welsh forms? How integral is bilingualism to the lived experience of these speakers? A few comments on the Welsh Language Act. It established the Welsh Language Board, of which I was a strategist for many years. It placed a public duty on the sector of local government, hospitals, universities, to treat Welsh and English on an equal basis by means of agreed schemes, very detailed language planning schemes, of which there are now over 540, which cover the whole aspect of life in Wales. And you as a citizen can read these schemes, and if the local government, or the hospital, or the university, or the breast cancer clinic doesn't uphold this scheme, you can complain to a language commissioner who will investigate and uphold these schemes. These has three things. It gives confidence to the citizen that the Welsh language can be used, not just in law, but in reality. It penalises the organisation if it doesn't uphold its scheme, and that means that the organisation has to employ people who are bilingual. So as a side effect of this scheme system, more and more people now earn their living using Welsh and English in the public sector. And thirdly, and most importantly perhaps, the more you use the language in new domains, we heard this morning about how difficult it might be to implement new language legislation and to use it. The more you use it, the more normal and natural it becomes. The more the language develops, the more terminology, capacity building, professional development occurs. So these are the schemes and what they do. They deliver language, they're monitored, there's translation, there's recruitment, there's training. It's a little industry which has boosted Welsh. I'll go through some of these things quickly. Even the British government department uses these schemes by law. The Home Office, the Central Office of Information, the Prison Service, these are UK government departments that operate in Wales, are obliged by law to use the Welsh language efficiently. Let's go through some other aspects. Okay. Well, I'll just talk about one important message. If you're now developing new opportunities to use Belarusian, civil servants like to talk about outputs, reaching targets, spending money, delivering programs. That's good, but it's not enough. What we want is behavioral change. We want outcomes. We want to change people's behavior. We've done it in terms of alcohol, plastics, ecology. Is language different? Can you legislate behavioral change? No, you can't. But you can, through intelligence, imply nudge theory, growth theory, different sorts of ways in which you can push people to have confidence in their second language. And this is an example from the British government of how complex it really is, what you're embarking on. Passing legislation is just the starting point, of course. It's the formal function. But the real challenge is behavioral change and deep psychology, deep structural change. Hundreds of years of positioning a language in a certain context and boosting that language to become co-equal and coefficient. So it becomes a natural language of default. The individual has a right and a responsibility, but that right and responsibility is nothing unless the system allows that right to be used as a matter of course. Otherwise, rational people will switch to the dominant language, of course. It's more efficient, it's less embarrassing, it's more functional. So the important message, of course, for your program to recover the full use of Belarusian is not to be content with outputs and targets and spending and government programs, but to also operate in civil society to boost behavioral change and outcomes. And that takes much more than ministerial pronouncements or taxpayers' money. It takes the spirit and the will of the people through practice and normalized intercourse. And with that, I'll leave it. There are other things to say, but for the moment, that's enough. The message is, don't rely on government alone for it. They may lead the way. They may provide the opportunities. It's civil society. It's individuals, parents, students, workers who deliver the outputs that you want through social and civic change. And if there's any message from Wales, it's that it's gone from being nominally a dead language, when I was born, to an exciting, thriving, and thoroughgoing, functional, instrumental, and professional language of civil society for a large proportion of the population. The younger you are in Wales, the more likely you are to be fully functionally bilingual. And that's a direct effect of the education system supported by government and voters. Diolch yn fawr iawn chi. Шаноўнае спадарства, паважаныя калегі, ladies and gentlemen, я Вельмі рад, што сёння ў нашай Нацыянальнай акадэміі навук праводзіцца такая канферэнцыя, прысвечаная праблемам двухмоўя. Гэта вельмі важна, таму што гэта вельмі важная і актуальная сфера жыцця нашага беларускага грамадства, і вывучэнне вопыту іншых краін, у прыватнасці Вялікабрытаніі, будзе для нас карысны дзеля гарманізацыі моўнай сферы жыцця ў нашай краіне. Свой даклад я назваў такім чынам: «Шляхі гарманізацыі моўнай сферы ў Рэспубліцы Беларусь». І на працягу вот адведзенага мне часу я паспрабую падзяліцца сваімі меркаваннямі, сваімі думкамі адносна асаблівасцей і характару моўнай сітуацыі ў нашай краіне, праблем выкарыстання дзяржаўнай мовы, беларускай дзяржаўнай мовы ў тых сферах, у якіх яна павінна выкарыстоўвацца як дзяржаўная мова, і як бы выкажу свае меркаванні адносна шляхоў пашырэння, пардон, свае меркаванні адносна шляхоў вот вырашэння тых моўных праблем, якія сёння існуюць у нашай краіне. Шаноўныя калегі, справа ўся ў тым, і вы гэта добра ведаеце, што вот праблемы урэгулявання моўнай сферы жыцця грамадства ў першую чаргу ну, адносяцца да полінацыянальных і полілінгвальных соцыумаў, таму што ў аднамоўных, аднанацыянальных калектывах такія праблемы фактычна не ўзнікаюць. І таму функцыянаванне натуральных моў у двух- і шматмоўным соцыуме абумоўлены, першае, месцам тытульнай нацыі ў структуры насельніцтва краіны, асаблівасцямі моўнай сітуацыі і месцам у ёй тытульнай мовы, афіцыйным статусам тытульнай мовы, камунікатыўнай значнасцю тытульнай мовы, наяўнасцю лінгвістычнага забеспячэння, наяўнасцю заканадаўчай базы і месцам у сучаснай кіберпрасторы. Я звяртаю увагу на апошні вот этот тэзіс, месца ў кіберпрасторы, таму што сёння у сувязі з пашырэннем новых інфармацыйных тэхналогій пытанне ставіць такім чынам, што толькі паўнавартасная прысутнасць нацыянальных моў у кіберпрасторы забяспечыць іх захаванне і функцыянаванне ў нацыянальных соцыумах. І менавіта з гэтых пазіцый павінна ацэньвацца і вырашацца моўная сітуацыя ў нашай краіне. У нашай краіне, калі гаварыць вельмі коротка, існуе дзяржаўнае беларуска-рускае двухмоўе. А калі гаварыць больш канкрэтна пра тып моўнай сітуацыі, то яе можна ахарактарызаваць як экзаэндагенная, незбалансаваная, нераўнаважная, блізкароднасна дзяржаўнае двухмоўе, ускладненая мовамі нацыянальных меншасцей, нацыянальных дыяспор і пашырэннем прысутнасці сусветных моў, у прыватнасці англійскай і ў апошні час кітайскай моў і іншых сусветных моў. Зноў жа, я тут хочу звярнуць увагу на апошні вот этот момант, таму што сёння англамоўная экспансія — гэта адзін з важнейшых выклікаў для функцыянавання нацыянальных моў у сваіх нацыянальных соцыумах. І праблема тут заключаецца не толькі ва ўплыве англійскай мовы на лексіконы нацыянальных моў, гэта не самае важнае, а самае важнае, што сёння англійская мова актыўна пранікае ва ўнутрынацыянальныя сферы камунікацыі. І ў перспектыва гэта вельмі так як бы не тое чтобы небяспечна, гэта пашырае камунікатыўныя магчымасці грамадства, але разам з тым гэта ставіць праблему выцяснення нацыянальных моў на этнакультурную перыферыю, і гэта мы сёння таксама павінны улічваць. Калі гаварыць, што у нас экзаэндагенная, незбалансаваная, нераўнаважнае двухмоўе, то гэта азначае, што сёння ў нашым соцыуме, у нашай камунікатыўнай прасторы паралельна выкарыстоўваюцца дзве нацыянальныя мовы і розныя падсістэмы гэтых дзвюх нацыянальных моў, беларускай і рускай. Я не буду больш падрабязна спыняцца на гэтым, гэта у прынцыпе зразумела. Я прашу прабачэння, я чытаю сваё выступленне на беларускай мове, што цалкам заканамерна, але я абяцаю сваім брытанскім калегам, што англамоўны варыянт маёй прэзентацыі, а пазней поўны тэкст майго даклада будзе выкладзены, будзе размешчаны на сайце нашага інстытута. Зыходзячы з гэтага азначэння моўнай сітуацыі ў Беларусі, мы павінны канстатаваць, што месца, вот, адносна спецыфіку месца беларускай мовы ў агульнай камунікатыўнай прасторы Беларусі. А тут трэба звярнуць увагу на наступныя моманты, што беларуская мова функцыянуе паралельна з іншай блізкароднаснай мовай з такім жа заканадаўчым статусам. Гэта вельмі важны аспект, які, ну, скажем, ускладняе функцыянаванне беларускай мовы як дзяржаўнай, пра гэта я крышку скажу пазней. І другое, што рэальна беларуская мова сёння займае другарадныя пазіцыі, калі не ва ўсіх, то ў большасці афіцыйных сферах ужытку. І ў гэтым сэнсе парадокс наша двухмоўя заключаецца ў тым, што мова тытульнай нацыі і нацыянальнай большасці не з'яўляецца пераважнай мовай камунікацыі ў большасці афіцыйных і неафіцыйных сфер зносін. І ў сувязі з гэтым, калі вот гэта ўсё вымагае нас гаварыць пра неабходнасць гарманізацыі сферы моўнага жыцця нашай краіны, пра тое, пра выпрацоўку шэрагу тых мерапрыемстваў і мер, якія дазволяць нацыянальнай беларускай мове, тытульнай мове нашай нацыі, заняць тое месца ў камунікатыўнай прасторы нашага грамадства і ў афіцыйных сферах ужытку, якое яна павінна займаць як дзяржаўная мова краіны. І я лічу, і гэта, я думаю, в принципе, вы са мной пагодзіцеся, што для паўнавартаснага функцыянавання любой нацыянальнай мовы, а ў тым ліку і беларускай мовы у двух і шматмоўным соцыуме, павінны быць выкананы некалькі умоў, комплекс умоў. Гэта першы комплекс лінгвістычных умоў, прававых, адукацыйных і ментальна-псіхалагічных. І вот для нашай моўнай сітуацыі менавіта ментальна-псіхалагічныя, відаць, з'яўляюцца бадай што самымі важнымі. Калі гаварыць пра лінгвістычныя умовы, якія забяспечваюць функцыянаванне нацыянальнай мовы як дзяржаўнай, то тут трэба гаварыць пра ўзровень развіцця сістэмы мовы, пра наяўнасць тэарэтычнай базы, пра наяўнасць факталагічнай базы і пра устойлівую пісьмовую традыцыю. Усё гэта неабходна для таго, каб нацыянальная мова абслугоўвала ўсе камунікатыўныя патрэбы сучаснага грамадства і выкарыстоўвалася ў вуснай і пісьмовай форме, асабліва ў афіцыйных сферах ужытку. Я тут адразу хочу сказаць, і гэта ўжо часткова гучала ва ўступным слове дырэктара Ігора Капылова, што вось сёння ёсць усе лінгвістычныя умовы для паўнавартаснага выкарыстання нацыянальнай беларускай мовы ва ўсіх сферах афіцыйнага ўжытку. Беларуская мова валодае дастатковым слоўнікавым складам і разгалінаванай тэрміналогіяй, каб выкарыстоўвацца там, дзе яна павінна выкарыстоўвацца як дзяржаўная мова краіны. У нас ёсць дастаткова поўныя апісанні ўсіх узроўняў сістэмы беларускай мовы, і самае галоўнае, існуе факталагічная база, якая забяспечвае усе камунікатыўныя патрэбы сучаснай беларускамоўнай практыкі. Ну і нарэшце устойлівая пісьмовая традыцыя, якая дазваляе выкарыстоўваць літаратурную пісьмовую мову у афіцыйных сферах ужытку. Наступнае — гэта прававыя умовы. Я уже сказаў, што звычайна вот праблема прававога урэгулявання выкарыстання моў нацыянальных моў узнікае ў двух і шматмоўных грамадствах. І поэтому вот у гэтых сітуацыях узнікае праблема наяўнасці моўнага заканадаўства, якое забяспечвае выкарыстанне паўнацэннае нацыянальных моў, уключае прававую кампетэнцыю грамадзян, што вельмі важна для нашага грамадства, і адпаведнасць нацыянальнага моўнага заканадаўства міжнародным стандартам у моўнай сферы. На сённяшні дзень, зноў жа, мы можем гаварыць пра тое, што у нас існуе распрацавана моўнае заканадаўства, якое дазваляе нацыянальнай беларускай мове, мове нацыянальнай большасці і мове тытульнай нацыі паўнавартасна выкарыстоўвацца ва ўсіх асноўных афіцыйных сферах ужытку, дзе павінна выкарыстоўвацца дзяржаўная мова. Але праблема заключаецца ў тым, што не, так сказать, заключаецца ў нястрогім выкананні гэтага існуючага заканадаўства. Больш таго, сёння у нас існуе праблема прававой кампетэнцыі грамадзян. Гэта значыць, што грамадзяне павінны ведаць свае правы ў моўнай сферы і умець іх адстойваць. І нарэшце, адпаведнасць нацыянальнага моўнага заканадаўства міжнародным стандартам. Гэта праблема вельмі важна, я думаю, яна будзе абмяркоўвацца. Праблема у гэтым заключаецца парадокс дзяржаўнага статусу мовы. Таму што дзяржаўная мова не можа атрымаць тых мер падтрымкі, якія павінны атрымліваць мовы нацыянальных меншасцей. І ў сённяшняй нашай моўнай сітуацыі, калі ў па пэўных параметрах выкарыстання беларускай мовы як бы адпавядае мове нацыянальнай меншасці, яна не можа атрымаць тых мер дзяржаўнай падтрымкі, як атрымліваюць мовы нацыянальных меншасць, менавіта са свайго статусу дзяржаўнай мовы. Гэта праблемы, якія трэба звяртаць увагу, абмяркоўваць і вырашаць. Адукацыйныя аспекты. Гэта базіруецца на асноўных прынцыпах дзяржаўнага двухмоўя, я іх назову крышку пазней, а сёння сярод адукацыйных аспектаў сёння вельмі важным з'яўляюцца задачы фарміравання беларускай моўнай кампетэнцыі грамадства і кожнага асобнага грамадзяніна і наяўнасць ці выканання вот такой, ну, умовы, як абавязковая дастатковая моўная кампетэнцыя службовых асоб. У нашай сітуацыі гэта двухмоўная кампетэнцыя, а калі гаварыць больш дакладна, беларускамоўная кампетэнцыя службовых асоб усіх узроўняў органаў дзяржаўнага кіравання. Гэта галоўная задача дзяржаўнай сістэмы адукацыі, таму што дзяржаўная сістэма адукацыі сёння дае сістэмныя веды па беларускай мове, але галоўная задача ў тым, каб гэтыя веды былі настолькі дастатковымі, каб кожны будучы дарослы грамадзянін мог свабодна выбіраць мову карыстання і свабодна ёю карыстацца ў сваёй дзейнасці. І нарэшце я пераходжу да комплекса умоў ментальна-псіхалагічнага парадку. Гэта праблема на сённяшні дзень, відаць, з'яўляецца адной з найбольш важных і актуальных для моўнага жыцця нашага грамадства, але на яе не заўсёды звяртаецца належная увага. А сярод ментальна-псіхалагічных умоў я вот выдзяляю наступныя. Першае: усведамленне важнасці і прыярытэтнасці беларускай мовы ў сферы нацыянальнай камунікацыі. Фарміраванне нацыянальнага беларускамоўнага этнацэнтрызму. Тут я маю на ўвазе, што мы павінны адносіцца да беларускай мовы як да самадастатковай сістэмы камунікацыі, не звяртаючы ўвагу, наколькі яна падобна ці не падобна на суседнія блізкароднасныя славянскія мовы. Далей, наданне беларускай мове функцыі аб'яднання нацыі, а не канфрантацыі. На жаль, на сённяшні дзень гэта вельмі важная праблема для моўнага жыцця нашага грамадства. І нарэшце, не, не нарэшце, это яшчэ будзе далей. Да, наступнае — это пазбаўленне ад культурных стэрэатыпаў і палітычных ярлыкоў па моўнай прыкмеце. У свой час так склалася, што яшчэ ў 60-е гады мінулага стагоддзя склаліся пэўныя культурныя стэрэатыпы па моўнай схільнасці і па моўнай прыкмеце: беларуская мова — вясковы соцыум, традыцыйная культура, руская мова — гарадскі соцыум, сучасная культура і гэтак далей. Крышку пазней склаліся і пэўныя палітычныя стэрэатыпы. Я пра іх неаднаразова пісаў, і яны адлюстраваны ў маіх публікацыях. Зараз я не буду на гэта спыняцца, але калі будзе неабходнасць, я магу больш падрабязна патлумачыць. Нарэшце, на сённяшні дзень вельмі важна для нас, это все ментальна-псіхалагічныя умовы, змяненне стэрэатыпаў моўных паводзін, а гэта значыць псіхалагічна быць, як бы лёгка пераходзіць з аднаго моўнага коду на другое. І вельмі важная праблема для моўнага жыцця нашага грамадства — гэта пазбаўленне ад моўнага нігілізму і дэструктыўнага патрыятызму. На жаль, мы сёння павінны канстатаваць, што ў нашым грамадстве многія прыхільнікі беларускай мовы вельмі скептычна адносяцца да таго, што пазітыўна зроблена іншымі. І гэта, так сказать, таксама, ну, не садзейнічае пашырэнню беларускай мовы ў камунікатыўных сферах важнейшых і разуменню важнасці гэтай праблемы. Ну і нарэшце, тут важна фарміраванне сацыяльнай базы функцыянавання беларускай мовы, таму што сёння мы назіраем працэс імклівага перамяшчэння сацыяльнай базы. падтрымкі і пашырэння беларускай мовы сельскай мясцовасці ў гарадскі соцыум і, нарэшце, усведамлення ролі беларускай мовы як фактару псіхалагічнага камфорту асобы і годнасці нацыі. Чаму я пра гэта гавару? Сёння ў нашым грамадстве трэба зразумець, што толькі веданне абедзвюх дзяржаўных моў, а гэта значыць, у першую чаргу, беларускай мовы, дазволіць кожнаму грамадзяніну камфортна псіхалагічна адчуваць сябе ў любой маўленчай сітуацыі, калі ён зможа сябе свае моўныя паводзіны прыстасоўваць да той маўленчай сітуацыі, у якой яна знаходіцца. Гэта вельмі важны аспект гарманізацыі моўнай сферы жыцця нашай краіны. І я хацеў бы яшчэ раз падкрэсліць, што, як мне уяўляецца, што вот гэты комплекс умоў ментальна-псіхалагічнага плану з'яўляецца сёння найбольш такім важным і вельмі складаным, таму што гэтыя вот умовы нельга вырашыць ніякімі ні указамі, ні пастановамі, а гэта толькі, так сказать, сама працай так сказать, нашым соцыумам па, так сказать, фарміраванні нацыянальна-моўнай свядомасці, па фарміраванні нацыянальна-моўнай свядомасці. І ў сувязі з гэтым я хацеў бы коротко назваць вот тыя фактары функцыянавання мовы, якія вызначаюць яе месца ў сучаснай камунікатыўнай прасторы нашага грамадства. Я хочу назваць вот тыя канструктыўныя фактары, якія, ну, дазваляюць беларускай мове выкарыстоўвацца як дзяржаўнай. Першае — гэта пераважна монанацыянальны склад насельніцтва, а гэта значыць, што мы маем базу для пашырэння, для выкарыстання беларускай мовы і для павелічэння колькасці актыўных яе носьбітаў. Дзяржаўны статус беларускай мовы, які рэгламентуе ну, яе выкарыстанне ва ўсіх сферах афіцыйных зносін. Наяўнасць моўнага заканадаўства, якое, так сказать, прапісвае моўныя правы грамадзян і абавязкі службовых асоб па забеспячэнні гэтых моўных правоў грамадзян. Узровень развіцця сістэмы беларускай мовы — гэта таксама пазітыўна, я яго назваў, наяўнасць лінгвістычнай базы я назваў, і новая сацыяльная база беларускай мовы. Той факт, што цэнтр падтрымкі і пашырэння беларускай мовы перамяшчаецца менавіта ў гарадскі соцыум, спрыяе павышэнню яе прэстыжнасці, аўтарытэтнасці і перспектыўнасці. Ну і калі гаварыць пра дэструктыўныя фактары, іх значна больш. Сітуацыя гэта, сярод іх я называю такія, як сітуацыя дзяржаўнага двухмоўя, паколькі гэта прадугледжвае паралельнае функцыянаванне, а значыць, і канкурэнцыю моў. Блізкароднасць, характар дзяржаўнага двухмоўя — гэта таксама, з аднаго боку, гэта пазітыўны фактар, таму што, так сказать, дазваляе, так сказать, здымае праблему узаемапаразумення. Але негатыўны аспект вот этой блізкароднасці дзяржаўнага двухмоўя заключаецца ў тым, што адсутнасць праблемы ўзаемапаразумення здымае вастрыню пытання па, так сказать, падтрыманні і пашырэнні менавіта нацыянальнай мовы і па выкананні моўнага заканадаўства. Недастатковая беларускамоўная кампетэнцыя беларускага грамадства, што ёсць, тое ёсць, адсутнасць беларускамоўных анклаваў. Это значит, адсутнасць на тэрыторыі Беларусі і наогул у свеце вот таких анклаваў, дзе пераважна толькі, так сказать, функцыянавала беларуская мова. У нас, так сказать, такое суцэльнае беларуска-рускае двухмоўе. Моўны нігілізм і дэструктыўны патрыятызм, я крышку пра гэта сказаў, не буду затрымлівацца. Перавага мовы нятытульнай нацыі ў важнейшых сферах камунікацыі, стэрэатыпы моўных паводзін. Гэта таксама менавіта такі фактар псіхалагічнага кшталту, таму што існуе устойлівая традыцыя вот, паводзіць сябе такім чынам вот, ці карыстацца такой мовай у пэўных маўленчых сітуацый, якую для значнай часткі насельніцтва пры іх вельмі станоўчым стаўленні да беларускай мовы, ну, як бы, так сказать, абцяжарвае пераход на актыўнае маўленне на гэтай мове. І на сённяшні дзень мы сутыкаемся з такой сітуацыяй, што пры наяўнасці дастатковага моўнага заканадаўства мы, так сказать, сутыкаемся з сітуацыяй яго практычна ігнаравання. Ну і недастатковая прававая кампетэнцыя грамадства нашага, гэта значыць веданне сваіх моўных правоў, а самае галоўнае — жаданне і, так сказать, і настойлівасць у адстойванні сваіх моўных правоў. Вось гэтыя праблемы. Поэтому вот, пераходзячы да тых момантаў, якія я вызначаю як першачарговыя меры па гарманізацыі сферы моўнага жыцця ў нашай краіне, я толькі нагадаю пра сутнасць і прынцыпы дзяржаўнага двухмоўя. Сутнасць дзяржаўнага двухмоўя заключаецца, на мой погляд, ну, я думаю, што гэта, ну, аксіёма, у паралельным, парытэтным і раўнапраўным выкарыстанні абедзвюх дзяржаўных моў ва ўсіх важнейшых сферах афіцыйнага ўжытку. У першую чаргу у дзяржаўна-заканадаўчай, афіцыйна-дзелавой, палітычнай, адукацыйнай і гэтак далей. І прынцыпы дзяржаўнага двухмоўя. Першае: права кожнага грамадзяніна краіны карыстацца ў сваёй дзейнасці любой дзяржаўнай мовай і атрымліваць любую інфармацыю на кожнай з дзяржаўных моў. Але другі прынцып таксама вельмі важны. Гэта абавязак дзяржавы, паколькі у нас дзяржаўнае двухмоўе, пра што напісана ў Канстытуцыі нашай краіны, так і ў законе аб мовах у Рэспубліцы Беларусь, абавязак дзяржавы праз свае ўстановы і інстытуты, праз службовых асоб забяспечыць кожнаму грамадзяніну безумоўнае права карыстацца любой дзяржаўнай мовай ва ўсіх жыццёвых сітуацыях у межах нашай краіны. А гэта азначае, неаднойчы гаварыў публічна, што любы дзяржаўны служачы любога ўзроўню на сваім рабочым месцы з'яўляецца не грамадзянінам, які мае права, а прадстаўніком дзяржавы, які павінен забяспечыць моўныя правы іншым грамадзянам. І ў сувязі з гэтым, ну, з гэтага выцякае вельмі многа. І моўная кампетэнцыя, і гэтак далей, і гэтак далей. І поэтому сярод першачарговых задач гарманізацыі моўнай сферы Рэспублікі Беларусь на сённяшні дзень я бачу наступныя: прывядзенне моўнага заканадаўства ў адпаведнасць з прынцыпамі дзяржаўнага двухмоўя. А гэта значыць, на сённяшні дзень наспела неабходнасць унясення змен у закон Рэспублікі Беларусь аб мовах у Рэспубліцы Беларусь. Гэта значыць, там павінны быць вельмі не Усё остальное может быть там прынята і пакінута. Неабходна унесці толькі невялікія змены у фразы ці выразы «на беларускай або рускай мовах» і «на беларускай і або рускай мовах» адназначна паслядоўна замяніць на «на беларускай і рускай мовах». І тады будзе забяспечаны прынцып дзяржаўнага двухмоўя і яго сутнасць. Наступнае: падрыхтоўка, абмеркавання і прыняцце ўсіх законаў у нашай краіне, указаў Прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, пастаноў Савета міністраў Рэспублікі Беларусь і іншых заканадаўчых актаў на абедзвюх беларускай і рускай мовах і надання ім аднолькавай законнай сілы. Гэта забяспечыць права грамадзяніна атрымліваць неабходную прававую інфармацыю на прымальнай для яго дзяржаўнай мове. Трэцяе: забеспячэнне карыстальнікаў поўным камплектам любых афіцыйных бланкаў і форм дакументаў розных на абедзвюх дзяржаўных мовах, беларускай і рускай. Гэта зноў жа рэальна забяспечыць права грамадзяніна выбіраць мову камунікацыі, што адпавядае першаму асноўнаму прынцыпу дзяржаўнага двухмоўя. Наступнае: забеспячэнне неабходнай абавязковай наяўнасці неабходнай для пакупніка ці карыстальніка інфармацыі на харчовых і прамысловых таварах, лекавых прэпаратах і іншае, што распаўсюджваюцца на тэрыторыі Беларусі, на дзяржаўных беларускай і рускай мовах. Вот гэты аспект павінен разглядацца ў аспекце праблемы бяспекі жыцця грамадзяніна. Таму што ад таго, якую ён інфармацыю атрымае і як ён яе зразумее, асабліва на лекавых прэпаратах ці харчовых прадуктах, залежыць яго жыццё і здароўе. Наступнае: забеспячэнне ў працэсе атрымання вышэйшай адукацыі неабходнай, а самае галоўнае, дастатковай беларускамоўнай кампетэнцыі спецыялістаў па ўсіх адукацыйных сферах і ў першую чаргу педагагічных кадраў і работнікаў сферы культуры. Таму што толькі ў гэтым выпадку кожны спецыяліст будзе мець магчымасць выкарыстоўваць у сваёй прафесійнай дзейнасці любую дзяржаўную мову. Гэта значыць мець права выбару карыстацца той ці іншай дзяржаўнай мовы, а з другого боку гэта пашырыць, так сказать, сферу выкарыстання сваіх прафесійных абавязкаў у нашай краіне. Скажем, вот выкладчык ці настаўнік фізікі можа з лёгкасцю пайсці ці ў рускамоўную, ці ў беларускамоўную школу, таму што на сённяшні дзень мы з вами ведаем, што існуе праблема. Праблема настаўнікаў-прадметнікаў у беларускамоўных школах і гімназіях. Так, нарэшце, увядзенне абавязковага цэнтралізаванага тэсціравання па абедзвюх дзяржаўных мовах, рускай і беларускай, пры заканчэнні сярэдніх агульнаадукацыйных устаноў і пры паступленні ў вышэйшыя навучальныя установы краіны. Паколькі у нас дзве дзяржаўныя мовы, якія маюць аднолькавы заканадаўчы статус, значит, і патрабаванні да ацэнкі іх ведаў павінны быць аднолькавыя і абавязковыя. Я думаю, што наколькі я ведаю, у Міністэрства адукацыі уже вядзецца работа ў гэтым напрамку, і я думаю, што мы хутка гэта убачым. І нарэшце, на што я хочу звярнуць увагу, гэта фарміраванне паўнавартаснай беларускамоўнай унутрынацыянальнай інфармацыйнай інтэрнэт-прасторы і беларускамоўнага сегменту міжнароднай інфармацыйна-культурнай кіберпрасторы. Гэта, як я уже сказаў у пачатку свайго выступлення, адзін з важнейшых, так сказать, адна з важнейшых умоў захавання натуральных моў у сучасным свеце, і гэта павінна стаць адным з важнейшых прыярытэтаў дзяржаўнай моўнай палітыкі. Тут я магу сказать, што праца ў гэтым напрамку таксама вядзецца. Да вот, для прыкладу могу сказать, што вот афіцыйны сайт Нацыянальнай акадэміі навук паралельна функцыянуе на абедзвюх дзяржаўных мовах і плюс на англійскай мове. І так павінна быць для ўсіх афіцыйных устаноў, пачынаючы ад адміністрацыі прэзідэнта і заканчваючы раённымі выканаўчымі камітэтамі. Тады у нас будзе поўная інфармацыйная прастора беларускамоўная і рускамоўная на дзвюх дзяржаўных мовах, і любы карыстальнік можа атрымаць неабходную інфармацыю для гэтага. Ну і фактычна на гэтым я хацеў бы закончыць, таму што вот ажыццяўленне гэтых мер, на мой погляд, забяспечыць выкананне прынцыпаў дзяржаўнага двухмоўя нашай краіны, рэалізаваць на практыцы права грамадзяніна на атрыманне інфармацыі на любой дзяржаўнай мове, ажыццявіць магчымасць атрымання адукацыі на любой дзяржаўнай мове, ну і гэтак далей, і гэтак далей, а самае галоўнае, дазволіць умацаваць нацыянальна-этнічную адметнасць беларускай нацыі. Дзякую за ўвагу. Дзякуй вялікі за ваш цікавы і вельмі важны даклад, Александр Александрович. Мы маем хіба толькі 5 ці 7 хвілінаў на пытанні і адказы. Я бы папрасіў вас у першую чаргу вашыя пытанні скіроўваць да тых выступаў, што былі, бо пазней у нас будзе час абмеркаваць і тое параўнанне, рэкамендацыі, але зараз пра тыя выступы, што былі, калі ласка. Прадстаўцеся, у нас павінен быць мікрафон, таму што для трансляцыі, ага, ці можна з месца адсюль, так, калі ласка. Шаноўныя удзельнікі навуковай канферэнцыі, паважаныя калегі, сябры, ад імя аддзялення гуманітарных навук і мастацтваў Нацыянальнай акадэміі навук дазвольце вас вітаць. І я хацеў бы, чтобы вось гэтую неабходную працу, каб мы працягвалі і з інстытутам, і з пасольствам Вялікабрытаніі. Я думаю, што гэта будзе на карысць як вучоных Нацыянальнай акадэміі навук, так і англійскага боку. Але я не магу не адкаментаваць вось тое, што у сваём выступленні сказаў Ярослав, спасылаючыся на выступленне прэзідэнта нашай краіны аб сэрцы, што беларуская мова — гэта сэрца. Сапраўды, беларуская мова — гэта душа, але на гэтым нельга ёрнічаць і ставіць дыягназ беларускаму грамадству, што мы тут все паміраем ад сэрца. Мы сур'ёзныя вучоныя і павінны сур'ёзна адносіцца да нашых вось такіх ацэнак і выступленняў. І ў мяне пытанне. Я вось пачытаў тут праект прапановы, які прапануецца прыняць. І тут як вялікае дасягненне ва Уэльсе ставіцца, што маецца камісар па мове. Я хочу запытаць у шаноўнага прафесара, няўжо такая складаная сітуацыя у Уэльсе з мовай, што патрэбен нават камісар? У нас у Беларусі за навуковае забеспячэнне адказвае інстытут мовазнаўства і яго дырэктар, за літаратуразнаўства адказвае дырэктар інстытута і яго супрацоўнікі літаратуразнаўства, за стан мовы ў грамадстве адказвае Міністэрства культуры і Міністэрства інфармацыі. І, зразумела, Міністэрства адукацыі. І нам ніякі камісар для вырашэння нашых моўных праблем, каб стаяў яшчэ над намі камісар, нам не патрэбна. Мы гэта вырашаем самі, вучоныя, якія прысутнічаюць у гэтай зале. Менавіта мы дыктуем, і павінна так быць у кожным грамадстве, каб навукоўцы задавалі тон у развіцці. Але самае галоўнае, што я хачу адзначыць: мы не павінны дапусціць вайны моў, аб чым гаварыў Александр Александрович. Мы павінны стварыць умовы для свабоднага, вольнага выказвання на англійскай, рускай, польскай, але зразумела, што ніяк мы не павінны навязваць сусветнаму грамадству, што беларуская, павінны ўсе валодаць беларускай мовай. Поэтому дзякуй за увагу, і я думаю, што мы павінны вот працягваць гэту работу і пераймаць усё лепшае, што ёсць паміж намі. Дзякуй, калегі. Вялікі, Александр Александрович, яшчэ два пытанні, і потым мы дадзім магчымасць выказацца па тых момантах, якія былі закранутыя каля нас. I got a question to Professor Williams. Professor Williams, thank you very much for your presentation and for your speech. Well, during the referendum on independence in Scotland, the language issue was not very important. The Scottish National Party seems not to care a lot about Scots and maybe just a very little bit about Scottish Gaelic. Interestingly, the same situation applies to Belarusian political parties that are represented in the Belarusian parliament. Those parties that are represented seem not to care about the Belarusian language. My question is about Wales. Does the Welsh language enjoy considerable political support? Thank you. I'm told that we don't have any more time for questions. So, Professor Williams, if you could come here and address these two questions. The first question was about whether we actually need to have a language commissioner or whether the scholars can take care of it. And the second one is about the Welsh situation. And if you, калі вы можаце перакласці, калі ласка, ці хтосьці іншы адказ прафесара. Дзякуй. Thank you for the questions. As a part time diplomat, you learn never to give advice to another country. But as you've asked me, I don't see why you need a language commissioner. If the government is committed to the support of the language, then ministries, programs, civil servants, teachers uphold the language. In Wales, until recently, until 2012, nobody was responsible for the language. The Welsh government was not responsible for the language. Yeah? Гэта вельмі добра, што у вас ёсць міністр, якія займаюцца беларускай мовай, і іншыя органы, якія вы пералічылі. Але, напрыклад, што датычыцца Уэльса, то некалькі гадоў таму мы не мелі гэтай магчымасці. У нас не было нікога, хто б займаўся мовай. Таму мы вырашылі стварыць гэты інстытут камісара па справах мовы. The body that did the language policy and language planning was called the Welsh Language Board, set up by the Welsh Language Act of 1993. Орган, які займаўся моўнай палітыкай у Уэльсе, гэта быў Валійскі савет па мовах, які пачаў сваю дзейнасць у 2003 годзе. It had 94 civil servants and 12 appointed specialists. Там было 93 прадстаўнікі, якія працавалі ў гэтым органе, і 19? 94 civil servants and 12 specialists. І 20 спецыялістаў. Whom I was one. The advantage of being a non-governmental agency was that you can take risks. Пазітыўны бок такога агенцтва, такога савета, што мы б маглі пераважыць усе рызыкі. So we gathered evidence, a bit like a doctor. We gathered evidence, we looked at the issues. The basic issue was inconsistency of public service provision. You couldn't guarantee your language rights at every office or university or hospital. Inconsistency. Да, так, ну, яны маглі забяспечыць усе моўныя справы і ў госпіталях, у шпіталях і у іншых інстытуцыях. So we looked at innovative ways to change that behavior and to intervene with the authority of government, but without the responsibility of government. Такім чынам, спецыялісты, якія працавалі над гэтым, шукалі знайсці шлях для таго, каб данесці гэтую праблему і вырашыць гэтую праблему унутры грамадства, не звяртаючыся да палітыкаў. It was evidence-based answers, not political propaganda. Такім чынам, гэта былі адказы, якія фарміраваліся ўнутры грамадства, а не палітычная прапаганда. The government closed the Welsh Language Board. Урад адмяніў вось гэты савет па валійскай мове, яны яго распусцілі and took the language policy and language planning responsibility into government for the first time ever. І стварылі ось новы інстытут унутры. Я магу хутка перакладаць. І урад вырашыў стварыць, самастойна займацца, замест таго, каб знешнія структуры займаліся. Урад сказаў, што мы самі будзем рэалізоўваць гэту моўную палітыку. And put the other part of the Language Board's work on rights and regulation under the hand of a language commissioner. А іншая частка, звязаная з прыняццем рэгуляцыяў і імплементацыяй гэтых пэўных рэгуляцый у сферы моўнай палітыкі, была даверана моўнаму камісару. And the model of language commissioner derives from Canada, from the federal system. Гэта мадэль узята з Канады, таксама параўнальны досвед яны выкарысталі Канады, дзе існуе моўная камісія і камісар, які ўзначальвае. It mainly deals with complaints and investigations against government public servants. І галоўным чынам гэтая камісія і камісар разглядаюць скаргі супраць дзяржаўных служачых, калі не выконваюцца моўныя правы. There are now about 12 language commissioners worldwide, У свеце цяпер каля 12 моўных камісараў у розных краінах, from Canada to Kosovo. Ад Канады да Косава. And most of the reason for a commissioner is because the government public servants are required to be bilingual, but do not operate bilingually. І асноўная прычына, чаму ў гэтых краінах гэта было створана, таму што заканадаўства патрабуе, каб дзяржаўныя служачыя маглі апераваць на двух мовах, але на практыцы гэтага не адбываецца. So you may not need a language commissioner today, but you may need one in 30 years' time. So, таму вы можаце, можа, зараз на гэтым этапе Беларусі і зусім не патрэбны такі падыход, але, магчыма, такая патрэба ўзнікне праз 20 гадоў, калі прынята будзе такое рашэнне. Depending how proficient your public servants are in honouring the law. Залежнасці ад таго, наколькі дзяржаўныя служачыя выконваюць дакладна патрабаванні закона. The second question is interesting because there's a very big difference between Northern Ireland, Scotland and Wales. Другое пытанне вельмі цікавае, таму што існуе вялікая розніца паміж Паўночнай Ірландыяй, Шатландыяй і Валіяй. For 200 years, the language struggle has been incorporated within a nationalist struggle for existence. На працягу апошніх 200 гадоў гэтыя нацыянальныя часткі Великабрытаніі змагаліся за сваё права на нацыянальную самаідэнтыфікацыю. So in Northern Ireland, it's Sinn Féin. In Scotland, it's the Scottish National Party, as I say. In Wales, it's Plaid Cymru, which have been the historical advocates of language rights. І ў кожнай з гэтых частак Великабрытаніі ёсць нацыянальныя партыі, якія якраз прасоўваюць ідэю падтрымкі і развіцця нацыянальных моваў. But in Wales, since the 1970s, all political parties in Wales, which are usually British parties in Wales, Labour, Conservative, Liberal, have encouraged the natural use of Welsh. І у Валіі зараз атрымоўваецца, што ёсць кансэнсус паміж рознымі партыямі, што трэба падтрымліваць развіццё валійскай мовы і яе рэальнае ўжыванне ў практыцы. So the language issue has been what they call depoliticized from being a nationalist issue to a universal issue. Такім чынам, моўнае пытанне было дэнацыяналізаванае, то не, дэпалітызаванае, і яно перастала быць пытаннем, якім займаліся толькі людзі, заклапочаны нацыянальнай самаідэнтыфікацыяй, і стала агульнанацыянальнай праблемай. So instead of talking about struggle and fight and resistance, we now talk about public programs, policy development, professional application of evidence. То есть і зараз замест таго, каб змагацца пра змаганне, супрацьстаянне, даказваць адзін аднаму нейкія правы, гаворка ідзе пра то, каб супольна ствараць нейкія праграмы і як рэалізоўваць гэтыя праграмы для таго, каб дасягнуць мэтаў, якія пастаўленыя дзяржавай. And because of the success, you don't have a lot of anti-English sentiment. What you have is promotion of two or more languages. І ў выніку гэтага няма антыанглійскага сентымента і пачуццяў, а ёсць, наадварот, больш пазітыўны падыход, як прасоўваць нам валійскую мову, а не як нам змагацца з англійскай мовай. Because, of course, without English, I wouldn't be able to address you here. Ну, конечно, без англійскай мовы я бы не змог тут перад вами наогул выступаць, вы мяне не зразумелі на валійскай. In Scotland, the Scottish Gaelic language is a very small proportion of the population, less than 0.5%. У Шатландыі гэльская мова і карыстаецца толькі палова працэнта ад усяго насельніцтва. So it doesn't pay politicians to be advocates of the language because it doesn't win many votes. Таму палітыкам не цікава падтрымліваць гэтую мову, бо вельмі мала людзей зацікаўлены ў тым, каб карыстацца гэтай мовай і яе прасоўваць. Whereas in Wales, because we have English language television and media and Welsh language television and media, all political members of the assembly, particularly the leaders, are proficient in Welsh and in English. І у Валіі мы маем і тэлебачанне развітае, і радыёпраграмы, і публікацыі і на англійскай, і на валійскай мове. І таму у выніку усе палітыкі, незалежнасці ад іх палітычных поглядаў, з'яўляюцца вольна мовіць на абедзвюх гэтых мовах. And my university department in Cardiff trains civil servants to become more proficient in Welsh because, instead of translating from English into Welsh, the National Assembly of Wales now produces Welsh jurisdiction, Welsh education programs, Welsh road programs in Welsh and in English. It's called jurilingual, both languages together, not a translation system. І той дэпартамент, у якім працаваў і зараз працуе прафесор Уільямс, ён займаецца падрыхтоўкай таксама дзяржаўных служащих для таго, каб яны вольна маглі размаўляць на валійскай мове. І таксама яшчэ одна тэндэнцыя у тым, што зараз не проста пераклад ідзе з англійскай мовы на валійскую мову, а першапачаткова ствараюцца дакументы, праграмы, ініцыятывы на валійскай мове, а потым, калі трэба, іх перакладаюць на англійскую мову. And until about 20 years ago, most young people from Wales moved to England or America or Europe or Saudi Arabia. At least today, with the growth of a bilingual society, a bilingual parliament, a bilingual infrastructure, a bilingual profession, many young people can train elsewhere but come back to Wales and work as surgeons or nurses or lawyers or engineers in Welsh and, of course, dominantly in English. І быў час, калі шмат хто выязджаў з Валіі, бо эканамічная сітуацыя была кепская, людзі з'язджалі ў Паўночную Амерыку, у Канаду, у арабскія краіны, каб зарабляць грошы. І яны валодалі валійскай мовай тады ўжо. І цяпер эканоміка паляпшаецца, ёсць патрабаванне, што трэба ведаць дзве мовы для шмат якіх пасадаў і прафесіяў, і таму людзі вяртаюцца, яны запатрабаваныя ізноў у сваёй краіне, як бы дыяспара вяртаецца назад у сваю краіну. And of course, apart from encouraging people to live and work and have children in Wales, which is important, it also expands the range of domains that the Welsh language is used in: Science, technology, information technology, media, sport, etc. І гэта таксама пашырае сферы, у якіх выкарыстоўваецца валійская мова. Яна з цырыманіяльнай функцыі, она выкарыстоўвае практычныя функцыі шмат у якіх сферах. I think we need to wrap up, so maybe last. Okay, and the current government policy of Wales is to double the number of speakers in one generation through education. What you might call compulsory education, which people in Wales would call statutory education. But the hope is that when I'm dead, there'll be perhaps 1.5 million speakers of Welsh. І Yes, by 2050. До 2050 года дзяржава паставіла амбітную задачу ў два разы павялічыць колькасць тых людзей, якія размаўляюць на валійскай мове. І таму там уводзіцца спецыяльная падрыхтоўка для людзей. Это не называется абавязковыя трэнінгі, называется законныя трэнінгі на валійскай мове для того, каб дасягнуць гэтай мэты. Дзякуй вялікі. Thank you very much, Professor Williams. So now we have a coffee break, 10 minutes. Зараз у нас 10 хвілінаў кава перапынак, і пасля гэтага мы вяртаемся.